Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш эфірны аўторак сумеснага праекта Еўрарадыё і Е-прамовы. Абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І сённяшні дзень мы пачнем абмеркаваннем сітуацыі з грамадскімі арганізацыямі, з грамадзянскай супольнасцю і канкрэтна з кампаніяй «Гавары праўду». З намі на сувязі абедзве. Карацей кажучы, оба сустаршыні кампаніі «Гавары праўду» Андрэй Дмітрыеў і Тацяна Караткевіч. Добрый дзень, шаноўнае спадарства. Добрый дзень вам. Ну што ж, непрыемная, але, па шчырасці сказаць, чаканая навіна пра тое, што дайшла чарга, гэта ліквідацыйная хваля і да «Гавары праўду». Скажыце, я нават не ведаю зараз да каго пытання, да Андрэя ці да Тацяны, ці можаце адзін аднаго дапоўніць, але ці былі прадчуванні, што, як гэта кажуць, паміж хвалямі дажджу праслізнуць не атрымаецца? Андрей, давай с тебе пачнем. Мы не спрабавалі праслізнуць, так, мы заўсёды займалі нашу пазіцыю прынцыповую у тым, што грамадства павінна удзельнічаць у палітычным грамадскім жыцці, колькі арганізацый існуе, столькі мы дамагаемся, каб на ўсіх узроўнях з людзьмі лічыліся і іх паважалі. Таму, так чакана гэта, так мы разумелі, што рана ці позна, як кажуць, дойдзе, бо на сённяшні дзень улада не хоча ні дыялогу, ні размоваў, ні нават прызнаваць факт наяўнасці сярод грамадства тых, хто не згодны, хто мае сваю думку, хто увогуле здольны думаць сам. І з іншага боку мы бачым, што фактычна улада вырашыла размаўляць выключна сама з сабою і з тымі, хто яе ўжо загадзе падтрымлівае, а «Гавары праўду» усе 10 год існавання, в прынцыпе, была ў апазіцыі і займала сваю думку. Мы былі за дыялог, за пошук кампрамісаў, але пры гэтым дакладна не за тое, за што сёння выступае беларуская ўлада. Але, Тацяна, ўсё ж такі, вось у вас была такая тактыка хітрая, не ведаю, наколькі прадуманая і на што разлічаная, але вы там дамаўляліся з чыноўнікамі, з міністрамі, хадзілі на сустрэчы. Ці была думка, што вось такім чынам ўсё ж такі, з аднаго боку, пазіцыі неяк прасвятляюцца, свая там нейкая пазіцыя даводзіцца, але і робіцца задзел на тое, што, маўляў, паглядзіце, мы ж в прынцыпе там дамоваздольныя, нас-то за што? Зміцер, ведаеце, гэта хутчэй не тактыка, гэта стратэгія, і грамадскае жыццё і жыццё ўвогуле, яно будуецца на аснове таго, што людзі адзін аднаго ведаюць, адзін з адным маюць нейкія стасункі, прымаюць рашэнне, слухаюць адзін аднаго. Таму гэта хутчэй, я б не сказала, што такая тактыка, якая, вось ведаеш, ад адной размовы ты як быццам бы да чагосьці даведаешся. Не. Для нас дыялог і магчымасць пабудаваць вось гэты дыялог больш такім сталым, як, напрыклад, нашы ўсе кампаніі па форуму рэгіянальных, так? Яны якраз пра тое, што гэты дыялог, гэта працэс, які не павінен сканчацца. І тое, на жаль, у чым сёння улада бачыць вось нейкую пагрозу, таму што гэты дыялог можа паменшыць. Таму я лічу, што знішчэнне вось такое фактычнае, там юрыдычнае лішэнне грамадскіх аб'яднанняў вось гэтай рэгістрацыі, яно якраз пра гэта і кажа, што яны давяраюць, прадстаўнікі ўлады, тых, хто сёння выступаюць, яны давяраюць адзін аднаму, яны гатовы самі з сабой размаўляць, але гэта не вядзе да прагрэсу, да развіцця, да таго, каб пачуць усё ж такі грамадзянаў, якія цвёрда ўжо на працягу шмат гадоў кажуць, што ім патрэбны перамены. І гэтыя перамены павінны быць з удзелам грамадзянаў. Як это, нічога для нас без нас.
Андрей, ўсё ж таки гавары праўду, не ў ліку першых трапіла пад гэты каток, і я да чаго, што ўсё ж таки разумеючы, вось ты сказаў, што ну прачувалі, што дойдзе чарга і да нас, разумеючы, што дойдзе чарга, і глеючы на тое, якія прэтэнзіі выстаўляліся арганізацыям, якія трапілі пад гэты каток першыя, вы маглі падрыхтавацца, ці пачалі вы рыхтавацца, і тая прэтэнзія, якую вам высунулі, наколькі нечаканая яна сталася, вот, ці да яе былі вы гатовыя? Давайте так, найперш скажем, что мы атрымалі першы ліст з патрабаваннем ад Мін'юста 13 ліпеня, у якім было сказано, каб мы выдалі там усю інфармацыю, там гэта сотні дакументаў уже 14-го. Больше того, мы як мага больш, что смогли, собрали, як бы отправили им 14-го. 15-го в офисе «Говори правду» проходит ператрус, блокуется офис, блокуется наш рахунок. Мы все равно збираем додатковую информацию, 22-го и доносим. А 26 ліпеня атрымоўваем листом папярэджання, у якім сказано, там, пералічаны шэраг парушэнняў, якія быццам бы у нас знайшлі, і сказано, каб мы выправілі гэта до 22-го. Мы ему отказ накіроўваем наш отказ, что на першая частка парушэнняў, якія яны знайшлі, не сапраўдныя. Ну, напрыклад, яны сказали, что у нас там нема справаздачы фінансавай на сайце, а яна была. А частку мы признали и сказали, дайте нам новый термин, каб мы выправили. И замест того, каб дать нам термин, праз пэўны час мы ад Мін'юста атрымоўваем фактычна ўжо ад Верховного суда атрымоўваем ліст, што Мін'юст падаў на тое, каб нас ліквідаваць. Хочу сказаць, што вось гэтае папярэджанне, якое нам выдаў Мін'юст, выдадзена было 15 ліпеня, тому 14-го яны атрымоўваюць наши документы, і уже 15-го яны выдаюць нам папярэджанне. Больш за тое, фактычна з усяго, што яны знайшлі, засталося толькі одна тэма. Гэта тэма, што не ва ўсіх рэгіянальных структурах были юрыдычныя адрэсы пэўным чынам, скажем так, забяспечаныя. І мы ўжо пачалі выпраўляць гэта, і з 6 до 4 мы знайшлі месцы і заключылі Тому более мы поглядим на законы Беларуси, разумею, что тут иногда не до законов, але все ж таки, коли поглядим на законы Беларуси, то убачим, что ликвидовать организацию так одномоментно можно только, коли яна удзельнічае ў нейкіх экстрэмісцкіх тэрарысцкіх дзеяннях. А калі гэта такое выпраўляльнае парушэнне, то Мін'юсту лагічна было б даць нам час, там, у месячны тэрмін, напрыклад, выправіць парушэнне, што мы, канешне, і зрабілі. Мы пра гэта ўжо сказалі ў папярэднім слуханні ў Верховным суде, і пра тое, што мы гатовы і скончыць як бы гэтую гісторыю, парушэння, і выправіць яе цалкам. Вось, але пытанне ж тут у тым, колькі у гэтым сапраўды жаданне Мін'юста, каб арганізацыі працавалі па законе, а колькі палітычнага загада, каб у Беларусі не засталося незалежных грамадскіх арганізацыяў, якія самастойна выказваюць думкі і прадстаўляюць інтарэсы грамадства. Ну, дарэчы, ось гэтая сітуацыя, калі ліст з патрабаваннем да такога-то числа прыходзіць у арганізацыю альбо за один дзень да вызначанага тэрміна, альбо ўвогуле са спазненнем, таксама сітуацыя не новая. Наколькі я памятаю, большасць арганізацый, якія патрапілі вось менавіта пад гэтую рэпрэсіі з боку Мін'юста, яны з гэтым сутыкнуліся. Да, няма чаго далёка хадзіць, тая ж Беларуская асацыяцыя журналістаў. Але пра вобшук. Тацяна, я ведаю, што падчас вобшука ў офісе «Гавары праўду» вы там прысутнічалі. Увогуле, я так разумею, што вы сутыкаліся з тым, як праходзяць вобшукі і раней. От як это ўсё адбывалася? Ну, таму што я маю на ўвазе, адны кажуць, што да мяне прыходзілі, ўсё было карэктна, другія кажуць, да там вогуле нейкае бязмежжа, ўсё разбівалі і гэтак далей. У вас ўсё ж такі, як бы ты ацэніла гэтую сітуацыю? Ведаеце, у мяне невялікі досвед удзела ў такіх следчых мерапрыемствах, і, канешне, гэта вельмі непрыемна.
Вось, але хочу сказаць, што ну так наш офіс, які па сутнасці такая пляцоўка для каворкінга, абшукваўся некалькі гадзінаў, і гэта было падрабязна, там разглядалі кожную паперку, кнігі, документы, ну все что там было. Як вы сказали, что мы рыхтаваліся до того, каб падаць документы, якія запатрабаваў Мін'юст, і таму там былі і документы з рэгіянальных арганізацый, усяго яны все гэта паважліва, ну то есть ну вельмі уважліва разглядалі і все астатняе, таму гэта было дастаткова доўга. Татьяна, я І, ну, так, удакладню. Ну, там же ж ёсць у но вас... без агрэсіі, да, ну, з панятымі, без агрэсіі. Зразумела, ну там же, не гледзячы на тое, што это памяшканне для каворкінга, там же ёсць канапы адсоўвалі, вы там пакункі з 900 тысячамі і болей долараў паспелі некуды прыхаваць? Конечно, про гэта ўсё мараць. Я думаю, што цяпер у офісах усіх арганізацый павінна быць такая спецыяльная там коробочка, там вот, а тут 900 тысяч доляраў там наших ляжаць. Вось, у нас ёсць канапа невялічкая, вось, у нас ёсць прынтары, у нас ёсць столы, як бы такое пространство для того, каб гарбату папіць, каву, но просто там гэта такое вось адкрытае пространство. І ну на жаль, як бы зараз яно зачыненае, у нас не было магчымасці так вот скарыстацца гэтым, каб падрыхтаваць документы, і гэта ну, так перашкаджае дзейнасці арганізацыі. Вось таму вось такая сітуацыя і ў нас. Мы пра гэта казалі і кажам сёння, што канешне мы чакалі, ну што гэта і з намі адбудзецца, але ўсё роўна, як бы ты не чакаў, усё роўна гэта ну нейкім чынам там так атрымліваецца нечакана і заўсёды непрыемна. Вось, я б хацела, каб ну каб мы все разумелі, што гэта такі працэс, як бы у якім можна разглядаць негатыў, але можна глядзець на гэта просто як на цэлую кампанію такую, якая в прынцыпе паказвае, што альтэрнатывы баяцца. Вось, а раз баяцца, значыцца паважаюць, таму трэба і далей працягваць. Наш глядач Капатонаў, ці як там правильно тебе вас назваць, піша: на жаль, чарга дойдзе да ўсіх. Ну, да ўсіх, да не да ўсіх. Тут как бы зараз это, як кажуць, варажыць на нечым такім. Але калі я размаўляў напярэдадні судовага пасяджэння з нагоды зыску да таварыства беларускай мовы з Аленай Анісім, яна мне казала, што ведае, што вось быў невядома кім, праўда, але дзесьці вось адтуль зверху спушчаны спіс, дзе былі пералічаныя арганізацыі, да якіх трэба прыйсці. Ну, можа быць, гэта першы спіс, але вот, відаць, гавары праўду, была ў гэтым спісе, і зараз вось патрапіла пад такую сітуацыю. І, Андрэй, ўсё ж такі, было, наколькі я ведаю, папярэднія слуханні, ну, ты сам зараз узгадаў пра гэта, папярэднія слуханні ў Верхоўным судзе. Ну, хадзіць да бабкі не трэба, зразумела, што будзе потым пасяджэнне і разгляд справы. Як рыхтуецеся, якія аргументы, якія прадчуванні, сыходзячы з вопыту папярэдніх разглядаў іншых арганізацый? Ну, найперш, як рыхтуемся па некалькіх накірунках. Мы прапанавалі Мін'юсту такую, калі можна сказаць, мірную дамову. Яна можа палягаць у тым, каб яны не ліквідавалі гавары праўду, а спынілі дзейнасць дзеля таго, каб мы выправілі вось адзіны, я падкрэсліваю, адзіны той недахоп, які фактычна вызнаны ў іску, значыцца, судебным. І мы паказваем, што мы гатовы і можам гэта зрабіць, і робім гэта. Вось, таму я буду спрабаваць атрымаць сустрэчу з міністрам, каб выкласці яму нашу пазіцыю, бо
папярэджання падпісана менавіта з міністрам юстыцыі. Ну, паглядзім, ці атрымаецца, ці не. І, канешне, калі ўсё ж такі мы разумеем, што можа быць і, як кажуць, палітычнае рашэнне на ліквідацыю, хотя я еще раз подкреслю, что згодна з законом тое парушэнне, якое знайшоў Мін'юст, яно не з'яўляецца крытычным, бо нават і без рэгіянальных арганізацый фармальна можа існаваць па законе, зарэгістраваных, я падкрэслю, рэгіянальных арганізацый можа існаваць па законе рэспубліканскай арганізацыі. У свой час у 2017 годзе мы атрымалі рэгістрацыю, і у нас не было ніякіх рэгіянальных структураў. Гэта было просто там некалькі сотен чалавек, якія разам аб'ядналіся вось у рэспубліканскую арганізацыю. Вось, і таксама мы рыхтуемся і да таго, што «Гавары праўду» можа быць ліквідаваная, і тады мы будзем як мінімум праводзіць з'езд, каб ствараць новую арганізацыю тымі ж самымі людзьмі, можа яшчэ і новыя далучацца. Вось мы да таго ж працягваем будаваць палітычную партыю ў статусе аргкамітэта нашай партыі, які аргкамітэт быў утвораны ў ліпені гэтага года. Таму мы не збіраемся спыняць дзейнасць, мы будзем шукаць, як гэта рабіць у межах закона. І тут яшчэ ёсць некалькі крокаў, пра якія пакуль не буду распавядаць. Вось, але прынцыпова, канешне, мы ўсё роўна бачым, што трэба дзейнічаць. Бо, ведаеце, вось гэтае пакушэнне дзяржавы на права грамадзянаў удзельнічаць у будаўніцтве краіны, у будучыням краіны. Яно зразумелае, але яно ставіць пытанне сёння перад кожным, буду падымаць праблемы, ці палітычныя партыі, які будуць за вас нешта вырашаць. Гэта зараз пытанне, як мы усе разам шыхтуемся у гэта гарызантальнае грамадства, дзе кожны крок имее значэнне і кожны з нас важны. І тое, што дзяржава спрабуе выкарыстаць усю сваю моц на тое, каб загасіць голас грамадства, азначае для нас толькі адно, што мы павінны зрабіць усё, каб гэты голас застаўся і гучаў. Тацяна, ось Андрей зараз сказаў пра планы ўсё ж такі дамагчыся сустрэчы з міністрам юстыцыі, давесці яму сваю пазіцыю. Ва ўзгаданай мной размове з Аленай Анісім напярэдадні вось ліквідацыі таварыства беларускай мовы яна таксама казала, што я вось хачу сустрэцца з міністрам. Я, праўда, не памятаю, ці пра міністра юстыцыі яна казала, ці можа пра міністра культуры. Не суть важна, але вот як бачым, ўсё ж такі ліквідацыя адбылася, была тая сустрэча, не была, не дапамагло. Нават намер, там, спроба дамовіцца, бачыце, не была пачутая. Ну, вот уявім сабе, што міністр юстыцыі, спадар Селіжэўскі, калі не памыляюся, не памяняўся ён Шпакоўскім і Дзермантам там з крытыкай апазіцыі і там за санкцыі, за адмену санкцый. Ну, вот дзеля чаго яны павінны ісці вам насустрач? Такое складанае пытанне. Хацелось бы на яго, канешне, больш мець часу, каб адказаць. Но, ведаеце, за гэты час нашай працы ёсць пра што расказаць спадару міністру, пра тое, «Гавары праўду», напрыклад, у выніку сваёй грамадскай дзейнасці, кампаніі «Робім разам», кампаніі за ахову правоў людзей у розных накірунках, напрыклад, прапаноўвала змены ў заканадаўстве, якія тычацца грамадскіх слуханняў. За гэты час там шмат людзей праз удзел у прыняцці рашэнняў зразумелі, што гэта такое, як гэтым удзельнічаць. Мы не толькі пляцоўка, якая выпрацоўвае там розныя прапановы, змены, паляпшэнні, але яшчэ рыхтуем грамадзян да гэтай актыўнай дзейнасці. Акрамя гэтага, наш вялікі ўдзел у выбарчай кампаніі прывёў нас да таго, што мы прапанавалі і змены ў заканадаўства выбарчае. Таму, ведаеце, гэта адно з гэтых. Кроме гэтага, лакальныя акцыі, якіх шмат, людзі прыносяць свае прапановы, кампануюць іх, аб'ядноўваюцца і тым самым робяць магчымым перамены маленькімі крокамі і вялікімі таксама. Таму можна, канешне, выйсці з вялікай прэзентацыяй пра гэта, але і ў гэтым ёсць сэнс. Таксама важны аргумент для міністра, канешне, з'яўляецца і тое, што трэба быць
дэманстраваць то, як і міністэрства, супрацоўнікі самі выконваюць гэта заканадаўства. Яны яго выконваюць як кнут, як сякеры, якую ўсё рубяць тут вакол, да? Вось. Ці яны яго выкарыстоўваюць дзеля таго, каб навучыць людзей, да? Каб далучыць людзей да таго, каб быць грамотнымі, так? Каб быць адукаванымі, каб быць адказнымі. Вось, таму гэты прыклад таксама вельмі важны. То есть, калі міністэрства сапраўды мы бачым, што тыя прэтэнзіі, якія сёння есть да грамадскіх аб'яднанняў, яны сапраўды вельмі індывідуальныя, а ў адносінах нас гэта гэта працэс. Вось, калі арганізацыя у выніку нейкай праверкі знайшліся нейкія недахопы ў яго дзейнасці, яе дзейнасці трэба падказаць, а што змяніць? Трэба нагадаць. І ў гэтым, магчыма, ёсць функцыя міністэрства і той інстытуцыі, якая павінна якраз спрыяць таму, каб заканадаўства рэалізоўвалось. Вось. Акрамя гэтага, канешне, галоўны аргумент для мяне тое, што заўсёды павінна быць альтэрнатыўная кропка гледжання. Павінна быць і тое, што тыя людзі, якія кажуць, ўсё добра, і тыя людзі, якія кажуць, не, гэта не працуе, гэта трэба змяніць. І гэта наш шлях такі да развіцця. Так было, так заўсёды будзе. Андрэй, не ведаю, ці бачыў ты, здаецца, ці то ўчора вечарам, ці то сёння раніцай быў у Фейсбуку допіс Олега Гайдукевіча, які радасны і пад я не ведаю, уздзеяннем расійскіх выбараў вяртаецца з Масквы, дзе ён, так разумею, быў назіральнікам ад СНГ. І там піша, як прайшлі выдатна выбары ў Расіі, але мяне зачапіла адна фраза ў канцы ягонага допіса пра тое, што павінны ў краіне быць толькі тыя партыі, якія, маўляў, яны толькі фактычна, чытай, падтрымліваюць дзеючую ўладу, а тыя, хто нейкім чынам крытыкаваў, выступаў за увядзенне санкцый ці яшчэ за якія-небудзь антыдзяржаўныя меры, яны павінны быць зліквідаваныя, знішчаныя і ўсё. Для мяне гэта сігнал, што гэтая чыстка, зачышчэнне, вынішчэнне палітычнага поля, грамадзянскай супольнасці, яно будзе працягвацца. На фоне ўсяго гэтага спадзяванні, што атрымаецца працягнуць пасля ліквідацыі дзейнасці, не падаюцца занадта наіўнымі? Найперш скажу, што сапраўды у нас сёння ўлада цалкам падмяніла сабой слова дзяржава. То бок яны ставяць цалкам знак роўнасці. Калі ты не падтрымліваеш ладу, ты ўжо быццам бы не падтрымліваеш дзяржаву і не патрыёт. Я ўпэўнены, што велізарная колькасць беларусаў не падтрымліваюць дзяржаву, уладу, выбачайце, але пры гэтым абсалютна патрыёты і жадаюць, каб Беларусь сапраўды квітнела, сапраўды была краінай для жыцця. Што тычыцца твайго пытання і наіўнасці, скажу, што гавары праўду ўжо 11 год, 7 з якіх мы былі не зарэгістраванай арганізацыяй, 4 зарэгістраваныя. Так што гэта пэўная такая анамалія нармальнага жыцця, якая ў нас была апошнія гады. На жаль, не атрымалася яе працягнуць надалей, бо так і павінна існаваць краіна, так і павінна яна развівацца. Але наіўнасць, гэта дакладна не наіўнасць, гэта можа быць упартасць, але гэтай упартасцю сёння жывуць і дыхаюць усе беларусы. Ведаеш, недавно у меня тут сэрца крыху заболело, я прыхожу да доктара, кажу, ён кажа, што у вас? Кажу, баліць сэрца. Ён мне кажа, так яна зараз ва ўсіх нармальных беларусаў баліць. Таму я хочу сказаць, што нет, я не бачу ў гэтым ніякай наіўнасці. Так, сапраўды умовы непростыя, сапраўды мы мацаю і дзяржава і ўлада спрабуе выкарыстаць усе магчымасці, каб ускладніць дзейнасць. Але пры гэтым я хочу нагадаць, што мы маем мільёны, ужо мільёны, па-іншаму не скажаш, беларусаў, якія дакладна
выказаліся, пачынаючы з антыкаранавіруснай кампаніі ў мінулым годзе з-за перамены, за то, як яны хочуць жыць па-людску, паважаць адзін аднаго, бачыць, што працуе закон, быць роўнымі перад законам, хочуць жыць па справядлівасці, а не просто як бы ходить с протягнутой рукой да чыноўнікаў. І мне падаецца, што вось гэтая глеба, яна вельмі моцная. І просто, можа, людзі часам, чытаючы навіны, як бы забываюцца пра гэтую глебу, але я пастаянна пра яе памятаю. Таму я лічу, што мы ўсё роўна будзем працягваць. І калі кажу мы, гэта не азначае толькі гавары праўду или толькі грамадзянская супольнасць. Гэта грамадства, якое усвядоміла сябе грамадзянамі. Гэта значна больш і значна больш моцна, чым можа падавацца. Татьяна, ну вось Андрей фактычна сказаў, што пазбаўленне рэгістрацыі гавары праўду не азначае ліквідацыі кампаніі, што ўсё адно гэта не такая паперка аб рэгістрацыі гавары праўду, што гэта людзі, гэта структуры і гэтак далей. Але ну, я разумею, што жаданне працягваць не гледзячы ні на што, яно ёсць, але от на фоне тых рэпрэсій, калі я ўжо нават не кажу пра белыя шкарпэткі з чырвонай паласой ці белы ліст паперы на шкле, а просто там за нейкі позірк, заказваецца думаў супрацьдзеючага рэжыма. Могуць ужо і суткі прысудзіць. На гэтым фоне вось людзі, наколькі яны ўсё ж такі гатовыя працягваць браць удзел у нейкіх мерапрыемствах, тым больш, калі гэта будзе мерапрыемства не зарэгістраванай арганізацыі гавары праўду. Зміцер, гатовы людзі, інакш бы мы тут з Андрэем зараз не выступалі, не казалі пра гэта. Наша арганізацыя гэта людзі, якія вось 7 гадоў да рэгістрацыі дзейнічалі без рэгістрацыі, да, былі упартамі ў сваім памкненні быць і працаваць у легальным полі. І гэта не наша віна ў тым, што зараз вось якраз все больше і больш дзеючая ўлада скарачае вось гэта прастору для легальнай дзейнасці. Але ўсё ж таки нам застаюцца і іншыя механізмы легальнасці, гэта і існаванне ініцыятыўных групаў, гэта і петыцыі, звароты, як бы дзейнасці як аргкамітэта, ці арганізацыі, ці партыі. Вось, гэта заканадаўства, якое ўсё ж таки мы там як бы яшчэ раз пераглядзім, каб знайсці легальныя спосабы, каб людзей ўсё ж таки, якія далучаюцца, мы маглі сказаць, што вы гэта вы робіце, таму што гэта актыўнасць, гэта дзеянне, яно адбываецца ў рамках закона. І яшчэ я хочу сказаць, што, канешне, у гэтай сённяшняй сітуацыі ёсць як бы вот эта цяжкасць і адчуванне такога страха нармальнага, да, што ты невядома, калі ты станеш ворагам, да, то самы лепшы рэцэпт для таго, каб не баяцца, таго, каб быць смелымі, ўсё ж таки гэта дзеянне. Таму людзі, якія адчуваюць, што яны вось не могуць, напрыклад, увесь час дэпрэсаваць, яны і далучаюцца да таго, каб ўсё ж таки сваю энергію выкарыстоўваць не для таго, каб сумаваць са сваімі сябрамі на вароўні, а ўсё ж таки зрабіць нейкі крок, нейкае дзеянне, якое дазваляе вось наблізіць гэтыя перамены. Таму дзеянне ў гэтым сэнсе яшчэ і тэрапеўтычнае. Андрей, выбачай, што, можа быць, крыху адыйду ў бок ад асноўнай тэмы, але ўсё ж такі пытанне актуальнае і важнае, тым больш, што вось буквально днямі следам за Зянонам Пазняком пра неабходнасць, можа быць, замарозкі санкцый, пачатку нейкіх перамоваў з рэжымам выказаўся Андрэй Саннікаў. Твая пазіцыя якая? Ну, ведаеш, я бачу, што я быў недавно на міжнароднай канферэнцыі ў Талліне, і мне падаецца, што на сённяшні дзень як бы ніхто не збіраецца размаўляць з уладай. Мы гэта бачым на прыкладзе міграцыйнага крызіса,
калі ўлада пастаянна падвышае стаўкі, жадаючы, каб гэты дыялог пачаўся, як у свой час з Украіны пачаўся дыялог па бяспецы, а пасля ўжо там па правах чалавека. Вось, але прынцыпова іншая сітуацыя ў самой Еўропе і іншыя палітыкі, і мне падаецца, што тут беларускі МЗС, калі гэта ён прагназаваў як бы падобную рэч, просто вельмі істотна памыліўся, і хутчэй будуць абносіць вось гэтым калючым дротам, чым размаўляць. Другая моя позиция, что сегодня Европейский Союз неяк зациклился на тым, каб наказать яшчэ Лукашенко. Яшчэ один пакет санкций, яшчэ, а забыўся на тое, что самая галоўная змена, якая адбылася ў мінулым годзе, гэта змена ў галовах людзей, гэта змена ў грамадстве. Сапраўды адбылася рэвалюцыя у галовах людзей. І гэта тое, на што сапраўды можна ўплываць, гэта тое, што сапраўды важна падтрымліваць, і тое, што у выніку і будзе вырашальным для Беларусі і лёсу Беларусі. Таму я лічу, што першае, прымаючы пэўныя жорсткія рашэнні, трэба думаць, хто пацерпіць за гэтых рашэнняў. Ведаеш, я, напрыклад, я скажу шчыра, незразумелае рашэнне пра Белаве і зачыненне беларускага неба, бо мне падаецца, што ад гэтага сапраўды страцілі толькі беларусы, а ніяк не беларуская ўлада, якая там ва ўся ў спісе невыездных усё роўна. Па-другое, я лічу, што ў Еўрасаюза ёсць велізарная колькасць яшчэ прасторы рашэнняў для беларусаў. Не наконт улады, а для беларусаў. Гэта і адчыненне дыстанцыйнай вышэйшай адукацыі для студэнтаў, якія ў Беларусі. Гэта і магчымасць падтрымкі для малога і сярэдняга бізнеса, праграмы, якія былі ў Беларусі. Няхай яны будуць зараз мець офісы ў Варшаве ці яшчэ дзе, але будуць працаваць. Гэта і падтрымка грамадства. І мне падаецца, гэта і візавае пытанне, якое павінна было давно быць ужо вырашанае для беларусаў. І сказаць, вось нашыя дзверы адчынены для грамадства. Мне падаецца, гэта будзе мець значна большы поспех і значна большы, як бы так сказаць, сапраўды плён у выніку. Што тычыцца такіх вось жорсткіх санкцый, то мы бачым, што пакет за пакетам, і разумеем, давай будзем шчырымі, што яны не прыводзяць да змены рэжыму. Больш за тое, пэўным чынам сёння яны вядуць такой іх унутранай кансалідацыі, як бы у сітуацыі, калі тут 100 тысячаў на вуліцах не стаіць. І мне падаецца, што трэба даволі прадумана, асцярожна і не спяшаючыся прымаць, калі прымаць падобныя рашэнні. А зараз увогуле, я яшчэ раз скажу, я лічу, што час прыпыніцца з гэтым, бо ўжо дастаткова прынялі. Трэба караць тых, напрыклад, звязаных з нелегальнай міграцыяй, так гэта для гэтага санкцыі не трэба. Гэта можна і так прымаць, і важна прымаць гэтыя рашэнні. Але пры гэтым ўсё ж такі фокус зрабіць на беларускім грамадстве, а не на Лукашенко. Тацяна, я вярнуся да сітуацыі далейшай працы. На жаль, у мяне прагноз наконт якім будзе рашэнне Вярхоўнага суда не вельмі такі аптымістычны. Я ведаю, што ў цябе таксама. Ці я памыляюся? Таксама, да. Я думаю, што это будзе лішэнне рэгістрацыі. І Андрей расказаў пра тое, што в прынцыпе можна працаваць і без рэгістрацыі, дастаткова легальна. Мы бачым, праўда, іншыя былі палітычныя ўмовы, але колькі гадоў без рэгістрацыі працавала тая ж самая вясна, і гэтак далей, і гэтак далей. Але ён узгадаў яшчэ пра тое, што будзем спрабаваць ізноўку зарэгістраваць, гавары праўду, там сход па стварэнні партыі. Дарэчы, вось мне цікава, а да вось гэта партбудаўніцтва асабіста ты маеш нейкае дачыненне? Мы Дмітрыева зараз адключылі, ён не чуе. Я толькі у гэтай справе я толькі заклікаю людзей, каб яны былі актыўныя. Калі яны хочуць быць чальцамі партыі, стварыць сваю партыю, гэта класная ідэя, трэба гэта рабіць. Арганізацыя і будаўніцтва — гэта не справа аднаго дня. Таму усіх беларусаў, якія зацікаўлены ў тым, каб прыняць удзел у дзейнасці «Гавары праўду» ці ў стварэнні новай партыі, калі ласка, далучайцесь, не адцягвайце гэты момант. Таму што так вось з майго досведу які паказвае мне, што каб сапраўды адчуваць сябе не пастароннім у сваёй краіне, трэба прымаць рашэнне, трэба шукаць аднадумцаў,
трэба аб'ядноўвацца і дзейнічаць разам. Таму не адцягваць, і ўсё гэта магчыма. Я веру, не гледзячы на все прагнозы такія сумныя, я веру, што у нас няма іншага шляха да дэмакратычнай краіны без публічнай палітыкі, без таго, каб грамадзяне ведалі, дзе, як, калі яны могуць сказаць сваё слова, дзе яны змогуць знайсці адказы на свае пытанні, і гэта немагчыма без дзейнасці грамадскіх аб'яднанняў і палітычных партыяў. Дмитрий, я тебе скажу, я коротко скажу, патлумачу, чаму трэба ўсё роўна, нават калі мы разумеем, там не зарэгіструюць, ўсё роўна пастаянна падавацца, бо мы такім чынам дэманструем, што мы-то якраз гатовыя працаваць у сапраўды законным легальным полі, мы якраз гатовыя і да дыялогу, да? А гэта вельмі важна, бо гэта таксама стварае у вачах грамадства разуменне, хто гатовы, адкрыты, сапраўды дзейнічае так, як гаворыць, а хто гэтую дзейнасць прыпыняе, да, і не дае магчымасці грамадству развівацца і выказвацца. І гэта вельмі важна пастаянна паўтараць, не думаючы, што ўсё ўжо зразумела. Дзякуем. Ну, на жаль, толькі што з таго боку дзейнічаюць па прынцыпу «а фашыст ўсё адно ты». Так што, на жаль, тым не менш. Дзякуй вялікі за размову. Я спадзяюся, што сапраўды не знікнеце з небасхілу, працягнеце сваю дзейнасць, нягледзячы ні на што. Тацяна Караткевіч, Андрэй Змітрыеў, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце, глядзіце нас, будьце актыўнымі па магчымасці.